Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами ў тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Всім добрый вечер, Сяржук, як заўсёды прыемна. А Я то нават ведаю нагоду. Чацвер. Чацвер. А значыцца, што? Значыцца, у нас зноў курсы па гісторыі Віцебска. Вось адкажы мне, калі ласка, ты любіш юбілеі? Юбілеі? Колькі у цябе ўжо было юбілеяў? Неважно. Не даведаемся. Неважно. Юбілей, ну, конечно, гэта свята, гэта круглыя прыгожыя лічбы, і звычайна да юбілею неяк людзі рыхтуюцца і заўжды прадстаўляюць нешта такое унікальнае і цікавае. Ну, вось як пра тое, што мы сёння будзем пра адзін з такіх юбілеяў казаць, да якога рыхтаваліся, і які вось-вось. Вось ён будзе. І гэта не твой юбілей. Гэта не мой юбілей і не твой юбілей. Нікога з нас гэта не юбілей, але ён абсалютна тычыцца кожнага гаражаніна, кожнага жыхара Віцебска. Таму зараз спачатку мы паглядзім афішу, а потым ужо будзем знаёміцца з гасцямі, і вы даведаецеся, пра што ў нас сёння пойдзе гаворка. Золотое кольцо Витебска Двина приглашает на выставку живописи художников Народного клуба «Контур» «Я жизнь пишу, которую люблю». В 2017 году Народный клуб самодеятельных художников «Контур» отметил свое 70-летие. Этой выставкой клуб подтверждает свое высокое и почетное звание «Народный любительский коллектив». Работы, представленные на выставке, различны по стилю, технике, сюжету и духу, но схожи в одном – они позволяют заглянуть в богатый внутренний мир художника. Выставка работает с 10:00. Витебский районный историко-краеведческий музей приглашает на юбилейную выставку живописи и графики Владимира Витко «Витко-95». В творчестве художника нашло место визуальное воплощение философских размышлений о коллективизме, безжалостно обезличивавшем человека, феномене массовости умов и неудержимой свободе духа. Выставка открыта с 10:00. Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса представляет спектакль «Афинские вечера». Стройки глава семьи намерен сделать свою талантливую дочь известной пианисткой. Сама же девушка тяготеет скорее к делам сердечным. Проблему отцов и детей берется решить вернувшаяся из Европы бабушка. Прирожденная аристократка, чье непосредственное чувство юмора и свободолюбивый характер поставит все планы семьи с ног на голову. Начало спектакля в 19:00. Яшчэ раз добры вечар, шановныя тэлегледачы, і, як вы ўжо бачыце, у нашай студыі знаёмыя вам людзі, госці. Гэта Дзяніс Юрчак, кандыдат гістарычных навук, дацэнт, і Глеб Савіцкі, дырэктар Віцебскага абласнога краязнаўчага музея. Не так даўно ён у нас быў, але нагода добрая. Мы вось з Іванам адразу не сказалі, што мы святкуем разам з вамі, разам з усім горадам і, можа, з усёй рэспублікай адразу 100-гадовы юбілей нашага музея. Так? Так. Святкуем. Святкуем. Ну, з чаго ўсё пачыналася? Давайте так. Можа, не ўвогуле гісторыі нашага музея, а ўвогуле музеі, так? Ну, давайте ўвогуле пагаворым, што гэта за феномен такі музеі, як і феномен спадчыны, калі яны з'яўляецца. Па сутнасці, мы, канешне, можам шмат прыкладаў збірання і, скажем так, экспанавання знайсці і ў ранейшыя часы, пачынаючы з антычнасці, але ўсё ж такі сучасны феномен музея нараджаецца у 18-19 стагоддзях. Гэта своеасаблівы час, калі у Еўропе, а затым і па ўсім свеце распаўсюджваецца такі ідэалагічны падмурак, як нацыяналізм. Прычым у нас звычайна гэта слова выкарыстоўваюць як такое з негатыўным такім адмоўнае клішэ, але насамрэч гэта тая ідэалогія, гэта можна вельмі проста даказаць, якая характэрна для ўсіх сучасных дзяржаў. Яна прысутнічае, пытанне толькі наколькі гэта ідэалогія праяўляе сябе. Яна выяўляецца у, скажем так, павазе да сваёй гісторыі, ці яна выяўляецца ў пэўнай ксенафобіі, у нянавісці да іншых. Таму гэта ёсць. Як можна даказаць і пра што гавораць увогуле тэарэтыкі тэорыі нацыі? Ну, варта звярнуць увагу на тое, што канец 18 стагоддзя гэта перыяд, калі у Еўропу паступова пачынае паглынаць хваля рэвалюцыйных змяненняў, прычым даволі сур'ёзных рэвалюцыйных змяненняў, калі на змену манархіям прыходзяць
тыя дзяржавы, дзе няма ўжо той улады, якая перадаецца ў спадчыну. Гэта для тагачаснай Еўропы ўспрымалася вельмі негатыўна. Гэта што гэта такое, прабачце. Раней усё было проста, ёсць манарх, улада належыць яму, і гэта бясспрэчна. Усе астатнія яго падданы. Але цяпер з развіццём капіталізму, тут можна і прыгадаць ужо другую тэорыю, распаўсюджваецца капіталізм, скажем так, да ўлады паступова прыходзіць буржуазія, таму што тыя рэвалюцыі, якія адбываюцца, гэта буржуазныя рэвалюцыі. І буржуазіі, каб растлумачыць сваё дамінуючае становішча, трэба прапанаваць народу іншую ідэалогію, тую ідэалогію, якая будзе аб'ядноўваць усіх. Як можна аб'яднаць народ? Ну, ўсё раней было проста. Вось ёсць кароль, імператор, цар, як вы не называеце, у залежнасці ад дзяржавы, усе астатнія яго падданыя. Вось ён і ёсць гэта аб'яднальная сіла. Як цяпер аб'яднаць народ? І вось у гэты момант якраз з'яўляецца пазіцыя таго, што ўсе мы людзі, усе аднаго народу, прычым і гэта якраз нас яднае. Мы належым адной дзяржаве, мы належым аднаму народу, і мы павінны актыўна развіваць гэтую дзяржаву. Неважна, хто ля ўлады. Ну, а ля ўлады, зразумела, той, хто канцэнтруе палітычныя, эканамічныя рэсурсы на той момант. Ну, так і сталася. Так адбывалася станаўленне і развіццё якраз буржуазных дзяржаў. Але, каб народу растлумачыць вось гэтую еднасць, гэтую гістарычнасць, па сутнасці растлумачыць, што яны прадстаўнікі адной нацыі, патрэбны былі пэўныя сацыяльныя механізмы. І гэтымі механізмамі у тым ліку становіцца, як не дзіўна, часткай гэтага механізму становіцца гісторыя і ў тым ліку музейная установа, хаця былі іншыя. Як можна было аб'яднаць? Ну, па-першае, ўсіх трэба было навучыць адной мове. Таму адукацыя ішла і праз школу. Якраз у гэты час актыўнае развіццё ўсеагульнай адукацыі, пачатковая, хаця давала гэтую магчымасць. У гэты час актыўна развіваюцца літаратурныя мовы, эталонныя мовы, не дыялекты. Яны паступова выцісняюць дыялекты, хаця у нас і па дыялекты выцісніць немагчыма. І не трэба гэтага рабіць, я так думаю. Ну, гэта сапраўды, гэта таксама свая адметнасць, але тым не менш у гэты момант набірае папулярнасць якраз літаратурная мова. Тая мова, незалежна якая, гэта французская, англійская, іспанская, гэтак далей. Але вось адны і тыя ж працэсы характэрны для многіх дзяржаў Еўропы. Акрамя таго, другой часткай механізму становіцца войска, усеагульнае войска, таму што такое войска раней да гэтага перыяду. У манархаў вельмі часта, і гэта было ў нас, і мы пра гэта яшчэ будзем размаўляць, замест жыхароў дзяржавы вельмі часта служылі найміты. Прафесійныя ваякі, неважна якога паходжання, яны праходзілі, ім плацілі грошы, і яны паміралі за гэтыя грошы ці біліся па меншай меры за свайго кіраўніка. Таму адзін з тэарэтыкаў тэорыі нацыі, якраз лорд Актон, гісторык англійскі 19 стагоддзя, ён гаворыць пра тое, што да 18 стагоддзя вельмі часта ў Еўропе можна было бачыць па сутнасці маскарадныя войны. Як іх не назавеш, але ёсць два кіраўніка, два манархі, якія змагаюцца паміж сабою, яны выставляюць прафесійнае войска, але звычайна не сваіх падданых, ім заплочана, і гэтыя бітвы нагадвалі чымсьці ваенныя парады, праўда, людзі пры гэтым паміралі. Но гэта ўжо другі аспект, а самі военачальнікі маглі яшчэ абменьвацца паміж сабой лістамі, нават робячы своеасаблівыя кампліменты, як у вас добра змагаецца правы фланг, а у вас вельмі добра абараняецца. Ну, гаджетаў не было сучасных, яны б зараз у кантакце ці праз Viber там, магчыма, перакідваліся. Прамую трансляцыю пілі. Перакідваліся інакш, але час змяняецца. І калі з'яўляецца ўсеагульнае войска, прычым нацыянальнае войска, войны становяцца больш жорсткія. Цяпер ужо змагаюцца не за манарха, які плоціць, а змагаюцца за сваю дзяржаву. І з'яўляецца такі феномен, якога ўвогуле раней не было, напрыклад, як магіла невядомага салдата. І гэта 19 стагоддзе, і гэта той феномен, які характэрны зараз для ўсіх дзяржаў. Таму што такое раней магіла невядомага салдата? Памёр, памёр закапалі. Зараз гэта якраз сімвал таго, што яднае ўвесь народ. Гэта той чалавек, адзін з тых, хто загінуў, абараняючы сваю айчыну. Гэта той, хто загінуў за сваю дзяржаву, за свой народ. І гэта, ізноў ж такі, 19 стагоддзе. Чым можна аб'яднаць народ? Можна аб'яднаць, канешне, геаграфічнай еднасцю. Вось мы адна дзяржава, але дзеля гэтага трэба дадаць яшчэ і гістарычную еднасць. Таму ў гэты час на
арену гісторыі актыўна выходзяць прафесійныя гісторыкі, з'яўляюцца музеі. Якраз канец 18-го, пачатак 19 стагоддзя гэта перыяд, калі многія народы пачынаюць пісаць сваю гісторыю. Правда, по-рознаму адбывалася, тому што трэба ўлічваць, што ёсць тыя народы, якія мелі дзяржаўнасць у Еўропе, але ёсць тыя народы, якія знаходзіліся ў складзе шматнацыянальных імперый, і у іх, канешне, сітуацыя ішла крыху інакш. Там з'яўляліся своеасаблівыя будзіцелі з народа, звычайна прадстаўнікі інтэлігенцыі, таму там гэтыя працэсы адбываліся зусім інакш. Хаця пэўныя паралелі правесці можна. Калі няма сваёй гісторыі, ці калі яна не такая, якая ёсць, яе часам можна прыдумаць, таму ў гэты час, як і ў 20 стагоддзі, у тым ліку з'яўляюцца шматлікія гістарычныя міфы. Прычым даходзіла да шмат чаго, тыя ж тэарэтыкі, здаецца, гэта ўсё ж такі Сміт, хаця зараз магу памыляцца, хто прыводзіць такі прыклад, той же славуты кілт, шотландская малая спадніца. Яна была прыдумана ў 18 стагоддзі. Прыдумана на аснове шотландскай вялікай спадніцы, якая гістарычна сустракалася, але яна была больш складанай, і Роулінсон, канкрэтная гістарычная асоба ёсць, якая вось вырашыла зрабіць такі нацыянальны міф. І гэты нацыянальны міф, ён прыжыўся і зараз з'яўляецца нацыянальным сімвалам. І падобных прыкладаў па ўсім свеце можна знайсці вельмі многа. Таму праз вось гэтую сістэму, часткай якой становяцца і музеі. На той момант гэта, канешне, для гэтай ідэалогіі больш характэрныя нацыянальныя музеі. Можа, мастацкія музеі яны не выконвалі, ці тыя ж заалагічныя, яны не выконвалі такой значнай функцыі, але нацыянальныя музеі таксама фарміруюцца ў гэты час, і як фарміруюцца. У той же Францыі, допустим, Наполеон, ён значную частку егіпецкіх каштоўнасцяў вывез, а гэта сведчыла пра магутнасць французскай дзяржавы. І тады пайшлі ўжо экспазіцыі. І тады, экспазіцыі раней з'явіліся, але гэта дало магчымасць многім музеям стаць сапраўднымі лідарамі. Ну і, дарэчы, наконт Наполеона тут яшчэ адна акалічнасць. Вось мы гаворым пра станаўленне ідэалогіі нацыяналізму, а з другога боку яшчэ былі і знешнія падставы. І Наполеон тут прыгаданы нездарма. Бонапарт гэта якраз той чалавек, які ўскалыхнуў адну з хваляў нацыяналізму ў Еўропе. Ён прайшоўся праз усю Еўропу, ён актыўна выкарыстоўваў прыгнёт нацыянальны многіх заваяваных дзяржаў. Гэта потым садзейнічала абуджэнню, чарговаму хвалі абуджэння нямецкага нацыяналізму, іспанскага, італьянскага нацыяналізму. Ён ускалыхнуў якраз і Расію. Таму што з гэтага часу цікавасць да сваёй гісторыі толькі ўзрастае. І тым больш ёсць вось вялікі сімвал. Сімвал перамогі над вялікай арміяй Наполеона, якая здавалася непераможнай. Таму з гэтага часу, якраз у канцы 18-19 стагоддзі, цікавасць да сваіх старажытнасцяў вельмі істотна ўзрастае. У гэты час з'яўляюцца прыватныя калекцыі, калекцыі пры вучэбных установах. І гэта якраз сведчыць пра тое, што у тым ліку і на нашых землях паступова пачынае фарміравацца музейная справа. А вось, прабачце, тыя часы, пра якія вы зараз кажаце, ну гэта ж усё было даступна толькі для людзей, у якіх былі грошы, так, каб заплаціць, увайсці. Зараз гэта ўсё больш дэмакратычна. Усе могуць паглядзець гэтыя, не ведаю, калекцыі, выставы, экспазіцыі, так? Ну, не абавязкова, дарэчы, калі адбываецца станаўленне нацыянальных музеяў, якія арыентаваны на абсалютную большасць, яны ўсё ж такі былі, яны павінны былі быць максімальна даступныя для ўсіх. Таму грошы, пытанне грошай, яно больш характэрна для тых жа прыватных калекцый. Збіраць калекцыі дазволіць сябе маглі, ну, калі, канешне, не выпадкова дзесьці знайшоў там і збіраеш вось гэтыя выпадковыя знаходкі, а калі ідзе гаворка пра збіранне, набыццё, прафесійнае набыццё рэдкіх старажытнасцяў, гэта ўжо маглі дазволіць сабе толькі тыя, у каго ёсць грошы. Ну а сэнс музею і іх функцыя была тая ж, як і сёння, збіраць, захоўваць і дэманстраваць, і вывучаць. Ну з гэтага часу якраз і менавіта пачынаецца так. Таму што раней сэнс быў іншы. Раней тыя ж музейныя калекцыі яны больш маглі выкарыстоўвацца як своеасаблівы пацверджанне прэстыжнасці. Калі ў мяне гэта ёсць, я вось магу сабе гэта дазволіць. Але гэта было не для ўсеагульнага прагляду. Хаця, ізноў ж такі, для прэстыжу гэта можна таксама было рабіць, але гэта не мела сэнсу. Цяпер канкрэтна з 19 стагоддзя ідэалогія скіроўваецца на іншы. І якраз гэтыя працэсы не абыходзяць нас. Гаварыць пра ўзнікнення музейнай справы на Віцебшчыне, ну, па меншай меры на аснове тых дакументаў, якія зараз ёсць, можна з 70-х гадоў 18 стагоддзя, калі ў Полацку
при езуіцкім калегіуме з'яўляецца даволі сур'ёзная музейная калекцыя. Тая калекцыя, якой езуіты ганарыліся. Больш таго, быў нават складзены каталог Габрыэлем Груберам, вядомым Той самы, які стварыў там. Ну, той самы Грубер, які ўвогуле пакінуў значны след у гісторыі полацкага і езуіцкага калегіума. Нездарма да езуітаў прыязджаў вялікі князь Павел, які таксама быў прыемна здзіўлены тым, што ён там убачыў, і гэта ўражвала. Пры тым, што ізноў ж такі трэба ўлічваць, што гэта перыяд, калі езуіты ва ўсім свеце забаронены, але ў складзе расійскай імперыі яны захаваліся, і вось ім трэба было замацавацца, ім трэба было здзівіць кіраўніцтва расійскай імперыі, і гэта такі своеасаблівы прарыў, гарантыя таго, што яны застануцца, і покуль яны на той момант гэтым удала скарысталіся. На вялікі жаль, на вялікі жаль, не будзем шкадаваць, што езуітаў забаранілі на той момант, але мы пасля забароны ордэна езуітаў і пасля таго, як тыя навучальныя установы, тым лікі піарскія навучальныя установы, якія працягвалі традыцыі, якія захоўвалі калекцыю езуітаў, на вялікі жаль, у 1831 годзе асноўная частка калекцыі, вельмі багатай калекцыі тых жа карцін, тых жа старажытнасцяў, той жа нумізматыкі Вывезена. Карціны былі прададзены, а іншыя каштоўнасці, як прыгадваецца, 253 пуда маёмасці былі вывезены ў Пецярбург, і улічваючы тое, што каталогі не вяліся, вельмі цяжка на сённяшні дзень, напэўна, уявіць, што там было. Было, хутчэй за ўсё, там шмат чаго цікавага. У гэты час і ў мясцовай шляхты з'яўляецца цікавасць да збіральніцтва, да калекцыянавання. У многіх маёнтках і у жыхароў гаражан Віцебска таксама меліся прыватныя калекцыі. На вялікі жаль, пра гэта мы можам толькі ускосна збіраць пэўныя звесткі. Некаторыя нашы краязнаўцы збіралі такую інфармацыю, пэўныя прозвішчы мы можам называць, але гэта зноў ж такі будзе проста назоў прозвішчаў і пералік тых не асобных прадметаў, а нават проста тых калекцый, якія ў іх меліся, не больш таго. Але калекцыі гэтых няма. Сказаць цяжка. Па адной простай прычыне яны маглі пераходзіць з рук у рукі. Магчыма, тое, што зараз маецца ў музеі. Штосьці частку. Магчыма, калісьці належала ці ў музеях не толькі нашых, ці ў прыватных калекцыях, у тым ліку за мяжой яны маглі якраз. Таму, на вялікі жаль, вось лёс прасачыць мы не можам. Нема дакументальных сведчань. Ну і з чаго ў нас ужо бліжэй так? Бліжэй падбіраемся, так разумею, да Віцебска? Падбіраемся да Віцебска і будзем, напэўна, адштурхоўвацца. Галоўнае, чаго мы будзем адштурхоўвацца, гэта нашае стагоддзе, хаця часам гучаць галасы пра тое, што зараз можна святкаваць не 100годдзе, а 150годдзе, але гэта вельмі спрэчна, хаця падставы дзеля гэтага ёсць. Трактаваць мы можам па-рознаму. Праўда, пытанне зноў, калі мы тут сядзелі і, напрыклад, размаўлялі пра заснаванне Віцебска, калі мы спрачаліся па датах, мы называлі розныя даты, але мы можам узяць за аснову не княгіню Вольгу з усімі датамі, якія з ёй могуць быць звязаны, а мы можам узяць гарадзішча. Таму давайце будзем зараз святкаваць Віцебску не 1000 з нечым гадоў кожны раз, у залежнасці ад таго, ад чаго будзем адштурхоўвацца, а давайце вось балцкае гарадзішча і з часоў там тых жа днепрадзвінцаў, ці, магчыма, іх нават папярэднікаў. А давайце. І будзем 2000 год, вось смела можем і будзем ганарыцца, таму што пасяленне тут было, і гэта бясспрэчна, і археолагі гэта асобнымі знаходкамі могуць пацвердзіць. Але пытанне толькі што браць за аснову. Таму першая дата, ад якой можна адштурхнуцца, гэта 29 кастрычніка 1867 года, калі па ініцыятыве тагачаснага губернатара Токарава пры Віцебскім губернскім статыстычным камітэце быў утвораны так званы музей. Праўда, музеем ён з'яўляўся скажем так, толькі па назве. Толькі па назве, таму што ў нас і зараз шмат музеяў, але калі пачытаць кодекс аб культуры і даведацца экспазіцыі, што такое музей. Мы таксама сустракаліся тады, там
Тут можна Є шмат моментів. зараз теж ведомственні музеї, відомосні, многі називають себе музеями. Ці приватні колекції, люди, які експонуються, у нас і приватні музеї є, і це вельми добре, що люди проявляють активність у цьому накерунку. Але музеями вони можуть бути юридично, коли вони будуть юридичні особи. Тому що, коли у вас є добра колекція, і ви у хаті у своїй виставляєте, ну, це всього тільки приватна колекція, ну, ось може експозиція. Тут все односно. Це треба нам гэта трэба запомніць, як Глеб Владимирович сказаў, што так, што гэта толькі назва была музея. Ну, гэта можна лічыць як першая спроба стварэння музея ў Віцебску, менавіта ў Віцебску, нават не ў Віцебскай вобласці. Таму што, як ужо было сказана, ўсё ж такі музей пры Полацкай езуіцкай акадэміі існаваў, зафіксаваны ва ўсіх навуковых выданнях, гэта ёсць. Таму як спроба стварэння ці як першы музей гэтую дату можна разглядаць, але не як папярэднік сучаснага музея. Таму што сучасны музей ён склаўся з цэлага шэрагу калекцый, але асновай калекцыі стала адна калекцыя. І мы ведаем, чыя гэта калекцыя, ёсць дакументы, на якія мы можам спаслацца, ведаем, як яна патрапіла ў Віцебск і ўсё астатняе. Ну, акрамя таго, музей, ён павінен, каб быць музеем, ён павінен мець памяшканне, ён павінен мець сваю калекцыю, ён павінен прымаць наведвальнікаў, павінен мець свае кадры, якія будуць гэта забяспечыць, праводзіць работу, захоўваць калекцыю, экспанаваць яе. Як паказваюць дакументы, пры губернскім статкамітэце гэтая работа не праводзілася. Хаця там былі і прыклалі руку да стварэння гэтага музея, будзем казаць, усё ж такі так. Многія вядомыя даследчыкі, той жа Семянтоўскі, гэта проста легенда, вядомы краязнавец, гісторык, чалавек, які даследаваў Віцебшчыну, якога можна лічыць папярэднікам таго ж Сапунова, але ўсё роўна гэта установа не была ў поўным сэнсе музеем, і нават гэта дакументальна лёгка пацвердзіць, таму што, як аказалася, ну, па-першае, калі ўтваралася, здаецца, гэта Абрамова прыводзіць колькасць. Пры стварэнні музея тым жа Семянтоўскім было перададзена 225 штук польскіх манет і яшчэ 25 манет, 10 з якіх купічных. Адпаведна, 10 дырхемаў, што астатняе яно не называецца, але, ну, насамрэч, калі гэта ўсё суміраваць, мы атрымоўваем 250 манет. Гэта музей ці не музей? Як гэта ўсё? І 2 цагліны, згодна справаздачы статкамітэта. Нейкія унікальныя. Плінфа хутчэй за ўсё, і цэгла-пальчатка з нейкай з цэркваў віцебскіх. Таму пытанне ёсць, але ёсць пытанне пра тое, што ёсць падставы лічыць, што гэтыя старажытнасці яны знікаюць, таму што, як сведчыць отчет о действиях и занятиях Витебского губернского статистического комитета за 1890 год, самого Семянтоўскага спрабавалі абвінаваціць у тым, што гэтая калекцыя знікае. Ну, яму прыйшлося апраўдвацца, спасылацца на тое, што 10 лет тому назад передана ім Сазонову, ну, менавіта гэта ён перадаў, які на той момент, які ўжо памёр на 1890 год. И целесообразнее было бы обратить к лицам в течение последнего десятилетия, заведовавшим имуществом комитета. Сементовский счел нужным пояснить, что эта коллекция всегда хранилась в денежном сундуке комитета, в запечатанной картонной коробке, и не раз осматривалась бывшим губернатором Ростовцевым, бывшим помощником председателя и секретарем Сазоновым. Но дальнейшая судьба этого собрания ему, в скобках Сементовскому, неизвестна. В заключение же этого объяснения Сементовский восклицает: неужели секретарь комитета Бравчинский не знает того, что все необходимые в губернии старинные вещи и монеты в силу закона и неоднократных предписаний Министерства внутренних дел должны предоставляться и передавались в Императорскую археологическую комиссию, которая, оставляя у себя эти находки, выдает и всегда выдавала за них нашедшему установленное вознаграждение. Ну, уже это сведчение может
гаварыць пра тое, што тое ж хутчэй за ўсё, што было перададзена ў 67 годзе да 1890 года, яно ўжо не захоўвалася. Адсюль узнікае пытанне. Хаця у далейшым у галіне музейнай справы на Віцебшчыне сітуацыя крыху зрушылася, прычым зрушылася ў іншым накірунку, таму што ўжо у гэты ж перыяд узнікаюць іншыя музейныя установы, у тым ліку Віцебскі царкоўна-археалагічны музей, для стварэння якога стаялі такія вядомыя асобы, краязнаўцы, як Раманаў, Еўдакім Раманаў і Алексей Парфёнович Сафонов. Гэты музей ствараецца, па самой назве зразумела, што у справе актыўна прымала ўдзел царква, Віцебская праваслаўная епархія, дакладней, на Полацкая на той момант, здаецца, хаця тут ужо я крыху не ўпэўнены. Але музей размяшчаўся на сучаснай плошчы Свабоды, размяшчаўся ў архіярэйскім доме, які прымыкаў к Мікалаеўскаму сабору. Адпаведна, вось яно месца, дзе канцэнтравалася. Гэта таксама вельмі каштоўная калекцыя. Гэта ўжо можна лічыць музеем? Ці таксама толькі па назве? У чымсьці можна, але пытанне, што гэта быў той же самы ведамасны музей, які належаў праваслаўнай царкве. Гэта не дзяржаўны музей. Таму што калі мы гаворым пра сучасны Віцебскі абласны краязнаўчы музей, ужо ў самой назве падкрэсліваецца статус. Гэта абласны, адпаведна, гэта дзяржаўны музей, які распавядае гісторыю як Віцебска, так і ўсёй вобласці. І самастойная адзінка, а не ведамасная, проста ведамасная. На той момант гэта таксама, па сутнасці, экспазіцыя, хаця да гэтай экспазіцыі ўжо прыклалі руку больш даследчыкаў, больш навукоўцаў. Галоўнае, што музей ствараецца якраз у той момант, калі праводзяцца, напрыклад, раскопкі на Віцебскай замкавай гары. І знаходкі, унікальныя археалагічныя знаходкі, таму што Сафонов, па сутнасці, праводзіць першыя археалагічныя раскопкі ў горадзе на тэрыторыі сучаснай Беларусі. Таму на вялікі жаль, ізноў жа такі, яны былі не апрацаваны прафесійна, не даследаваны. І калі б сучасныя археолагі маглі поўнасцю валодаць усёй той калекцыяй, магчыма, мы мелі значна больш адказаў на нашы пытанні пра старажытны перыяд гісторыі. А вось лёс гэтага музея праваслаўнага вядомы ці не? Царкоўна-археалагічнага. Лёс вядомы, але ізноў казаць поўнасцю, што ўся калекцыя патрапіла. Тут упэўненасці няма, і ёсць другая праблема. У нас потым яшчэ адзін знакавы перыяд гісторыі музейнай справы на Віцебшчыне, у нас Вялікая Адчынная вайна. Калі была эвакуацыя, калі значная частка экспанатаў абласнога краязнаўчага музея не вярнулася з эвакуацыі. Тым больш, што эвакуацыя праводзілася ўсё ж такі ў надзвычайных умовах, і зразумела, што гэта ўсё поўнасцю аформлена не было. Вось адсюль узнікаюць пэўныя праблемы. А царкоўна-археалагічны музей гэта 1893 год. Адпаведна. До рэвалюцыі не дажыў. Ён не дажыў, яго перадалі, улічваючы тое, што Віцебск горад увогуле унікальны. Віцебск гэта тое месца, дзе па сутнасці ўпершыню пачалі рыхтаваць гісторыкаў на беларускіх землях, таму што ў нас працаваў віцебскі філіал ці віцебскае аддзяленне Маскоўскага археалагічнага інстытута, і вось гэтай установе адпаведна калекцыя царкоўна-археалагічная была перададзена. Як быў у нас іншы цэнтр, які таксама меў сваю музейную калекцыю, гэта Віцебская вучона-архіўная камісія. Ось давайте мы пра вучона-архіўную камісію крыху пазней, таму што да стагоддзя мы падрыхтавалі такія сюжэты. Да стагоддзя, вядома, што 100 такіх унікальных экспанатаў, якія захоўваюцца ў нашым музеі. І адзін з іх мы зараз разам з вами паглядзім, а потым ужо вернемся да размовы. История и культура родного края. От каменного и до 21 века. В проекте к столетию областного краеведческого музея
История и культура родного края. От каменного и до 21 века. В проекте к столетию областного краеведческого музея «100 сокровищ Витебска». Вось такі унікальны прыгожы экспанат захоўваецца ў нашым музеі. Будзем і далей паказваць і знаёміць вас з гэтымі экспанатамі, а мы вяртаемся зараз на вучоную архіўную камісію. Мы вяртаемся ўвогуле да музею гэтага перыяду. Калекцыя вучонай архіўнай камісіі яна таксама апынулася у музеі віцебскага філіала Маскоўскага археалагічнага інстытута, таму гэта была магчымасць захаваць гэтую калекцыю і па меншай меры, каб потым яна таксама папоўніла фонды сучаснага краязнаўчага музея. Але ўсё ж такі варта, як і з той Вольгай, трэба ўсё ж такі зарыентавацца, ад якой даты мы адштурхоўваемся і чаму. Таму што і 67, і 68 можна браць за аснову, але пытанні не знікаюць, і галоўнае ўсё ж такі дата, якая ёсць, і якую святкавалі яшчэ пачынаючы з 78-го года. 68-го. Ну, дарэчы, было б дзіўна, калі б мы зараз раптоўна 10 гадоў таму адсвяткавалі 90-х гадоў, тут давайте адразу 150. Гэта такі... А чаму бы не? Вельмі добрая замашка, але ўсё ж такі... Патрэбны дакументы. Патрэбны дакументы. Няма дакументаў, няма такога юбілея. Дакументы... Все слушна. Дакументы, як заўсёды, ёсць. Галоўнае, што тыя ж дакументы, асноўны дакумент, які захоўваецца у самім Віцебскім абласным краязнаўчым музеі. Давайте покажем. Вось ён. Гэта дакумент, но гэта не ён сам, гэта не арыгінал. Зразумела, што гэта не арыгінал, гэта... Я проста зачытаю дакумент, напісаны тым самым чалавекам, які і прыклаўся да стварэння гэтага музея. В октябре 1918 года Витебским губернским отделом народного образования в местной газете был опубликован вызов лиц, желающих тем или иным способом принести пользу делу народного просвещения. На основании этой публикации гражданин Антон Рафаилович Бродовский, служивший тогда в Витебском отделе по квартирному довольствованию войск в качестве вольно-наемного строительного техника и чертежника, подал заявление, что он вывез из Вильны часть бывшего там его частного музея и из побуждения принести пользу делу просвещения народных масс вообще и учащейся молодежи в частности, предлагает принять в ведение Витебского губернского исполкома народного образования эту часть его музея с целью положить в городе Витебске основу губернского музея, не требуя за пользование его коллекциями никакого денежного вознаграждения. Губернский отдел народного образования изъявил на заявление Бродовского свое согласие и с ношением от 12 ноября 1918 года за номером 3407 предложил Бродовскому перевести его коллекцию в предназначенное для здания музея бывшей духовной семинарии, заняться организационными работами по приспособлению музейного помещения и оборудования музейной обстановки и вместе с тем занять должность заведующего и хранителя губернского музея. Таким чином, мы маем конкретную дату, мы маем конкретного человека, а главное, что мы теперь маем спасылку на документ. Спасылку на документ. Конкретная дата – это 12 листопада 1918 года. Это как раз змена ўлады ў Віцебску, это приход большевиков до ўлады, это адпаведна ўжо будаўніцтва новага сацыялістычнага грамадства. І вось у вірухі гэтых падзей і нараджаюцца музеі. Прычым з'яўляецца не толькі гэты, у гэты ж момант з'яўляецца і музей сучаснага мастацтва, які ствараецца дзякуючы актывізацыі дзейнасці Марка Захаровича Шагала і ўсіх тых, каго ён сюды прывёз. І на шчасце, правда, шчасце наше было недолгім. Те ж самыя работы музея сучаснага мастацтва пазней яны патрапілі ў Віцебскі абласны краязнаўчы музей, хаця называўся ён тады інакш. Што мы мелі? Мы мелі у калекцыях, у фондах музея работы Шагала, работы Кандзінскага, работы Малевіча і ўсіх тых мастакоў рускага авангарду, у тым ліку 20-х гадоў 20-го стагоддзя. Ну, на вялікі жаль,
Недолго был. Великая Отчинная война и все... Не, ранее в Москву были вывезены. Яшчэ до вайны. Еще до войны. Яшчэ до войны чо- там а чому Потому войны что были як бы авангардное мастацтво не лічылася мастацтвам. Все ж таки сацыялістычны рэалізм ён перамагаў. Не Таму раз- як бы Тады не разгадалі вартасці той, якая... так, якую зараз надаюць гэтаму магчыма, не мастацтву. мелі рацыі, наколькі гэта будзе каштаваць праз некалькі дзесяцігоддзяў. І яшчэ хацелось бы патлумачыць, чаму менавіта губернскі аддзел народнай асветы займаўся стварэннем музея. У Советском Союзе до 1954 года музеи, вся музейная сетка была подначалена наркомату народной осветы. То есть мы зараз привыкли, что гэтым кіруе Министерство культуры. Вось гэта адбылося перадача функций кіраўнічых Міністэрству культуры толькі пасля Вялікай Адчыннай вайны. Таму все музеі, якія ствараліся пачынаючы з 18 года і до 54-го, яны былі падначалены губернскім, раённым і іншым аддзелам народнай адукацыі. І наш музей не стаў выключэннем. Ну і як ужо можна заўважыць з тэкста дакумента, што музей у першую чаргу быў прызначаны для усеагульнай асветы, менавіта дзеля навучання моладзі. Тая функцыя, якая як бы першая была для музею вызначана яшчэ ў эпоху іх станаўлення як сацыякультурнага інстытута. Ну і таксама у нас... Не просто як эстэтычнае паглядзець, што гэта А нешта менавіта прыгожае, твор мастацтва. данесці, так, менавіта да моладзі, да навучэнцаў, такімі зразумелымі сродкамі данесці нейкія веды, звязаныя з гісторыяй, з культурай краю. І потым уже далейшы лёс музея, ён як бы толькі падкрэсліў гэтую функцыю, сама назва мянялася недзе 7 разоў, гледзячы на тое, якую функцыю як бы вызначалі галоўнай у дзейнасці музея. І хацелось б крыху звярнуць увагу менавіта на асобу Антона Рафаэловича Брадоўскага. Гэта знакавая для музея асоба не толькі таму, што ён першы дырэктар музея. У першую чаргу ён быў калекцыянер, як мы ўжо пра гэта казалі на папярэдняй перадачы. Ён меў свой прыватны музей у Вільні, і вось у 1915 годзе падчас эвакуацыі ён перавёз яго сюды ў Віцебск, і вось у 18 годзе ён усю калекцыю сваю аддаў як аснову будучага губернскага музея. І фактычна яго калекцыя стала асновай, на якой створаны музей. Яна была даволі шырокая, даволі разнастайная, таму дала магчымасць стварыць такі цікавы гістарычны музей з элементамі і мастацкай культуры. І плюс потым у далейшыя гады музей актыўна папаўняўся, то есть усе тыя музейныя установы, якія існавалі ў Віцебску да 18 года, яны былі перададзены губернскаму музею. А мы можам, прабачце, нагадаць нашым тэлегледачам, вось што было ў самай першай гэтай калекцыі? Ну, гэта былі карціны, экспанаты якія? Ну, асноўныя. Гэта ў асноўным археалагічныя прадметы, нумізматыка, вельмі шмат вышыўкі, фарфора. Усё гэта вы зможаце пабачыць. Праз 2 тыдні мы адкрываем выставу з калекцыі Антона Рафаэловича Брадоўскага да стагодняга юбілея музея. Менавіта дзякуючы намаганням нашых супрацоўнікаў за апошнія дзесяцігоддзі была вылучана тая частка прадметаў, якая належала менавіта самому Брадоўскаму, яго калекцыі, якія сталі асновай музея. Гэта не некалькі тысяч, якія ўваходзілі, але некалькі соцень, мы уже дакладна ведаем, што яны ўваходзілі ў яго калекцыю, належалі менавіта яму, і вось яны будуць прадстаўлены ў нашым філіяле музеі гісторыі прыватнага калекцыянавання. Ну і таксама, уже калі мы ўзгадалі музей гісторыі прыватнага калекцыянавання, абавязкова трэба ўзгадаць Вацлава Пятровича Федаровича, які яшчэ ў 80-е гады 19 стагоддзя стварыў свой прыватны музей у Віцебску, які праіснаваў да яго смерці ў 1911 годзе. І у 1918 годзе на яго аснове была спроба стварыць музей
старажытнасцю, і які як асобная музейная адзінка праіснаваў до 23 года, потым быў перададзены ў склад Віцебскага губернскага музея. Чаму гэта адбылося? Таму што як бы пачалося укрупненне БССР, і была такая прынята пастанова аб укрупненні музею якраз такі. І ўсе музеі былі аб'яднаны ў адзін музей, Беларускі дзяржаўны музей, які знаходзіцца ў Мінску, а музеі ў губернскіх гарадах сталі філіаламі гэтага музея. Таму з 24 года губернскі музей стаў філіалам Белдзяржмузея. Ну, гэта адбывалася на працягу 3 год. У 27 годзе стаў зноў самастойным губернскім музеем. Ну і што яшчэ знакава, гэта наступны юбілей, так спадзяюся, мы яго таксама будзем адзначыць. У 1924 годзе музей быў пераведзены ў будынак ратушы і пачаў там размяшчацца, і па сённяшні дзень знаходзіцца ў гэтым будынку. Ну, як бы... І тады якраз калекцыя Маскоўскага археалагічнага інстытута патрапіла... І калекцыя Маскоўскага археалагічнага інстытута, і калекцыя Віцебскай вучонай архіўнай камісіі, і шмат іншых калекцый. Усё патрапіла туды. Ну, што яшчэ... Это в наступным годзе атрымліваецца 95 год, так, як у ратушы месяц музей. Ну, калі так, калі лічыць, то так, да. Як вы добра юбілей прыдумываеце. У наступным годзе можна святкаваць 100годдзя першай экспазіцыі губернскага музея, таму што першая экспазіцыя якраз такі была адчынена ў маі 1919 года. Вось у гэтым былым. Спачатку дакумент юрыдычны, а потым ужо рэалізаваны на практыцы. У будынку, дзе раней месціўся стан інструментальны тэхнікум якраз такі. І існавала даволі доўгі час. Ёсць нават публікацыі ў мясцовай прэсе, ну, тагачаснай, водгукі наведвальнікаў з падзякамі, што вельмі цікава, экспазіцыя цікавая, цікавыя экскурсіі і гэтак далей. Усё гэта мы прывадзілі ў сваіх публікацыях на навуковых канферэнцыях якраз такі. І гэта мы яшчэ раз прадставім падчас святкавання нашага 100гадовага юбілею. Ну і потым як бы музей фактычна з гэтага часу, з 18-го года, не прерываў сваёй гісторыі. Вось да сённяшняга дня ён у такім вось складзе, саставе і Адзіная Вялікая Айчынная вайна. Вялікая Айчынная вайна. Ну, яна таксама, мы лічым, што яна не прерывала дзейнасць музея. Ну, але падкасіла калекцыю, скажу так. Таму што фонды былі вывезены, большая частка, у Саратаў. А зараз у Саратаў ездзілі? Ну, я не ведаю. Ёсць легенды, што ездзілі не зараз, а год 20 таму. Ну, нічога не знайшлі ў Саратаве. А прабачце, а гэта праўда, што вось калі нейкія рэчы з музея згубіліся, ну, шмат гадоў таму, вось, напрыклад, былі вывезены ў Саратаў, і зараз вы дзесьці іх знаходзіце на аўкцыёнах, іх трэба выкупаць, але яны калісьці былі вашы? Ну, конечно, трэба ж пацвердзіць, што яны нам належалі. А вопісаў даваенных не захавалася, таму вялікая праблема. Увогуле, як бы, вялікая праблема вылучыць тое, што як бы захоўвалася ў даваеннай калекцыі. Ну, часткова як бы гэта вылучаецца, і мы збольшага можам дакладна казаць, якія прадметы ўваходзілі ў даваенную калекцыю музея. А у асноўным працуем з вопісамі ўжо пасляваеннымі. І яны, канешне, вельмі такія недакладныя, не заўсёды яны правільна складзеныя. Аднак вось ад іх менавіта адштурхоўваемся, і нумарацыя працягваецца, вось пачынаючы з 50-х гадоў мінулага стагоддзя па сённяшні дзень. І на сённяшні дзень у нас ужо больш за 205 тысяч адзінак захоўвання. Ну, як прынята казаць, экспанатаў, але гэта не экспанаты, а музейныя прадметы, ў першую чаргу. Вось, і на выставе нашай будзе выстаўлены музейны прадмет пад нумарам 1, які занесены гэта што? У кнігу паступленняў. Гэта костка невядомай жывёлы, як потым было удакладнена, гэта костка маманта. Вось, і мы зможам убачыць наш
першы музейны прадмет. Ну, фактычна ён не самы першы, таму што гэта першы, які ўнесены ў пасляваенны вопіс і патрапіў у кнігу паступлення. Ну, на гэтым зробім такі невялікі акцэнт, а можа і вялікі, даволі цікавы. І ну, у нас так даволі Все з мамонтаў пачыналася. вялікая калекцыя, да, менавіта вот рэшткаў мамонта, яна прадстаўлена як у экспазіцыі, так і ў фондах захоўваецца. Таму можна весці гаворку аб тым, што Віцебскі музей яшчэ з часоў мамонта існуе. Калі зыходзіць з логікі таго, што патрапіла ў фонды музея, разумееце? Таму, як сапраўдныя гісторыкі, мы павінны адлічваць все ж такі дзень свайго нараджэння ад дакументаў, якія існуюць. І калі ёсць дакументы, мы на іх і абапіраемся. А ўсё астатняе гэта толькі гістарычныя гіпотэзы, якія маюць месца быць. Але каб яны сталі ўжо фактам, яны павінны быць пацверджаны дакументамі адпаведнымі. Калі з мамонтаў пачыналася, просто прыгадаю адну гісторыю, калі прывёў кітайскіх студэнтаў у музей, калі паказаў косткі мамонта, і раптоўна студэнтка пытаецца: а косці дракона у вас есть? Вось я па сённяшні дзень думаю, гэта ўсё ж такі своеасаблівая інтэрпрэтацыя гісторыі, ці гэта пераклад дыназаўраў, магчыма. Тут просто праблема з перакладам. Не, ну вы ж показали яму косткі дракона, как Я ён вже не быў. стаў прыдумываць, можна было Можна было павярнуцца, вось, глядзіце тут, на гэтым стэндзе. Ну, а сучасная назва, я так разумею, вось у 50-х годах толькі з'явілася ўжо, так? Ну, фактычна так, у 50-х. І яна і не змянялася, толькі з 51-го года удакладнялася. назва. Ну, як зараз прынята, што установа культуры, Ну, гэта ўжо юрыдычны статус. да, юрыдычна ўдасканалена. Вось. І музей вырас з ратушы, як бы не змяшаецца ў адным будынку. Мы маем ужо шэраг філіалаў. Гэта і мастацкі музей, Гэта і музей мастацкі, сядзіба Рэпіна, і музей гісторыі прыватнага калекцыянавання, і асобная экспазіцыя памяці патрыётаў Віцебшчыны. На жаль, страчаны ў нас шэраг філіалаў, якія існавалі ў 60-е гады, пазней. Ну, як бы спадзяемся, што з'явяцца і новыя з цягам часу. Ну і зноў жа падкрэслю, вялікая праблема – гэта менавіта музейныя фонды, захаванне музейных фондаў, таму што другі па колькасці музейных прадметаў музейны фонд у рэспубліцы, а памяшканняў ўжо бракуе вельмі мала. І згодна тых паказчыкаў, якія нам даведзены праграмай «Культура Беларусі», мы павінны яго павялічваць кожны год. А так як у нас фонд вялікі, і адсотак павелічэння атрымліваецца вялікі. І таму хутка стане праблема менавіта, дзе захоўваць тыя рэчы, тыя прадметы, якія трапляюць у музейны фонд. Таму што ўжо тут ідзе гаворка пра тысячы, а не пра сотні прадметаў. Ну, таму застаецца толькі пажадаць нам, каб гэтыя праблемы былі вырашаны, таму што час у нас ужо скончыўся, на жаль. Таму поспехаў у святкаванні юбілею. І ўсіх запрашаем у музей. Усіх запрашаем у музей, гэта ж безумоўна. Усіх запрашаем у музей і яшчэ 95-годдзя ратушы, як пераехаў музей туды. Карацей, юбілей за юбілеем, кожны год юбілей. Галоўнае, што будзе выстава арганізаваная 100 лепшых Прадметаў музея. Самых знакавых прадметаў, Не экспанатаў, а 100 лепшых музейных прадметаў. Якімі ганарыцца музей. Таму запрашаем Таму усіх менавіта запрашаем, на гэта. а мы вас запрашаем паглядзець, куды ж зноў, я думаю, таксама ўжо ведаеце гэтага нашага знакамітага чалавечка. Да, патрапім. Хто патрапіў у тэлек да Александра Каранмана, зараз даведаемся. Всем привет, ребята, это «Попади в телек». Сегодня я решил задать жителям нашего города 3 глупых вопроса. Посмотрим на их реакцию. Погнали! К нам обратилось общество статистики и попросило задать жителям нашего города 3 очень важных для них вопроса. Первый вопрос. Вы когда чай с лимоном пьете, вы лимон кушаете после этого или кушаете, да? Да. Второй вопрос. Вы в этом году пили ряженку? Да.
Так, и третий вопрос. Вам, когда дают расписаться, ставят птичку. Вы эту птичку используете в росписи или рядышком расписываете? Ну, рядышком, конечно. Все совпало. Вы когда чай пьете с лимоном, вы лимон выбрасываете или Вы доедаете? знаете, я, в принципе, всегда пью кофе с молоком, Но без лимона, да? но без лимона. Что ж такое? Этот вопрос просто поломал всю статистику. Ну, вот видите. Второй вопрос, хорошо. Вы в этом году пили ряженку? Нет. Не пили ряженку? Нет. Срочно. Каждый год. Они говорят, каждый год, каждый житель Земли должен хоть раз попить ряженку. Вот видите. Обязательно. И третий вопрос. Вы когда где-то расписываетесь в документах, вам ставят птичку, вы ее используете в росписи или рядом Вы знаете, расписываете? я слишком часто расписываюсь, поэтому это уже профессионально. То есть птичка используется это, да? Она продолжение... да. Вот это хорошо. Когда чай с молоком пьете, вы до бела размешиваете или он такой черненький практически? Добила. Да, правильно. Второй вопрос. Смотрите, вы когда расписываетесь в документах и вам птичку ставят, вы ее используете в росписи или рядышком пишете? Рядышком. А чего вы эту птичку не используете? Ее можно же как бы как закорючку какую-нибудь, как так? Вы понимаете, одинокая птичка, она всегда скучает. Я понял. Третий вопрос. Вы когда чай с лимоном пьете, вы лимона доедаете после этого? Или выбрасываете? Да. То есть вы оставляете птички и лимоны скучать. Доедайте лимон обязательно, это очень важно. Вы когда чай с лимоном пьете, вы лимон съедаете потом или выбрасываете в мусор? Съедаю. Правильно. Второй вопрос. Вы когда расписываетесь в документах и вам ставят птичку, ну такую, чтобы расписаться, вы ее используете в росписи или рядышком расписываете? После. Почему птичку оставляете? Вы же понимаете, что это расход чернил. Понимаете, экономия должна у вас. Но если присутствовать. роспись не подходит... И вам третий вопрос. Вы в этом году пили ряженку? Конечно. Правильно. Все, ребята, вы справились с заданием. Хорошего дня. Международное общество статистики нас попросило опросить жителей города. 3 вопроса, просто очень быстрые. Короче, первый вопрос. Вы когда чай с лимоном пьете, вы лимончик выбрасываете потом или съедаете? Съедаю. Правильно. Второй вопрос. Вам когда дают расписаться в документах, птичку ставят, вы птичку эту используете в подписи или рядом расписываетесь? Использую. Правильно, вы же экономите чернила. Все правильно. И третий вопрос. Вы в этом году пили ряженку? Нет. Вы с ума сошли? Срочно за ряженкой, срочно. Вы когда-нибудь примерзали языком к качелям или к турнику на морозе, может быть, в детстве? Нет. Нет. Ни разу? Ни разу не было. Хорошо, второй вопрос. У вас есть дома пакет с пакетами? Да. Все, тут совпало. И третий вопрос. Вы когда-нибудь видели, как рожает кот? Нет. А как кошка? Да. У вас когда-нибудь висел лук в колготках? Вы знаете, в те давние времена у бабушки висел. У вас нет. У меня уже не висел. Когда-нибудь вы принимали роды у кота? Роды у кота, да, А у кошки? у кошки. Вы пошутили. Хорошего дня и настроения замечательно. Спасибо. В этом году уже кушали барбариски? Скажите, пожалуйста. Нет. Срочно за барбарисками. Международное общество статистики нас попросило опросить людей. Вы когда чай пьете с лимоном, вы вот этот лимон выбрасываете или кушаете после этого? Выбрасываю. Вот ты экономная, ты молодец. Вот на ней нужно жениться. Просто статистического характера. Вы когда чай с лимоном пьете, вы лимон потом выбрасываете или съедаете? Ну что вы, это же продукт ни в коей мере. Правильно, экономия и вообще витамины. Второй вопрос. Вам когда просят в документах расписаться, ставят птичку. Вы эту птичку используете в росписи или рядом расписываетесь? Ну, птичка есть птичка, но уже, наверное, когда такую, знаете, галочку. Да, живое существо, поэтому нет, рядом, конечно. Не трогайте. Не трудно. Не Птичек тра- мы любим. Правильно. И рыбку не ловлю, потому что жалко рыбку. Отвечу я. Лимон доедаю, птичку использую, ряженку. Блин, не пил ряженку, пойду за ряженкой. Хорошего дня. Ну вось, настане час і калі-небудзь і Саша Крэнману прысвеціць асобную экспазіцыю ў нашым музеі, а яго біяграфію будуць потым вывучаць ужо на курсах па гісторыі. Можа, такая перасоўная будзе яшчэ экспазіцыя па ўсёй краіне і па-за яе межамі. Дзякуй сёння за ўвагу. Наведвайце, канешне ж, наш музей, не забывайцеся на яго, прыводзьце туды сваіх дзетак абавязкова. І зараз для вас узорны калектыў народнага танцу «Задорынкі». Нясумнага вечара, пакуль. Пакуль.